Што вядома пра падрыў Кахоўскай гідраэлектрастанцыі і яго наступствы? Пра што кажа удава Уладзіміра Макея і для чаго у КДБ стварылі новы спецыяльны аддзел? Прывітанне, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 6 чэрвеня. Сёння ноччу ўзарвалі Кахоўскую гідраэлектрастанцыю. Яна знаходзіцца на Дняпры, у Херсонскай вобласці. Працавала з 1989 года і забяспечвала вадою поўдзень Украіны. Разбураная плаціна і машынныя залі станцыі. Вада некантралюема пайшла з Кахоўскага вадасховішча на населеныя пункты. У Херсонскай вобласці эвакуююць людзей, затаплівае дарогі, вёскі і гарады. Вось так выглядае горад Новая Кахоўка. Проста па вуліцах плаваюць лебедзі. Па прагнозах, узровень вады будзе падымацца цягам 3 сутак, пасля пойдзе ўніз. Акрамя затаплення ў падрыў станцыі пацягне і праблемы з пітной вадою ў шэрагу украінскіх гарадоў. Таксама цячэннем змывае міны, якія пачынаюць узрывацца. Галоўнае пытанне, што адбылося са станцыяй. Кахоўская ГЭС знаходзілася пад кантролем расійскіх вайскоўцаў, але расіяне заявілі, што разбурэнне нібыта вынік украінскіх абстрэлаў. Кіеў уже называе знішчэнне электрастанцыі тэрактам, які здзейснілі расіяне. Украінскія ўлады кажуць, характар пашкоджанняў сведчыць, што ГЭС падарвалі знутры. Пра тое, што расіяне мініруюць станцыю, былі паведамленні і раней. А цяпер журналісты партала «Інсайдер» звярнулі ўвагу на яшчэ адзін цікавы момант. За тыдзень да выбуху на Кахоўскай ГЭС улады Расіі прынялі адзін цікавы дакумент. Ён дазваляе не расследаваць аварыі на небяспечных аб'ектах, якія адбыліся з прычыны ваенных дзеянняў і тэрактаў. У тым ліку на акупаваных тэрыторыях, якія Расія лічыць сваімі. Да таго ж, для Расіі больш выгадна знішчыць станцыю. Асабліва на фоне чутак пра контрнаступ украінцаў. Бо, па-першае, гэта дадатковы ціск і на мірных жыхароў, і на ўлады Украіны, якія вымушаны вырашаць пытанні эвакуацыі і праблемаў з пітной вадою. Па-другое, гэта стварае праблемы для атакі украінскіх войскаў на Херсоншчыне. Акрамя таго, падрыў гідраэлектрастанцыі – гэта парушэнне міжнародных канвенцый і законаў вайны. Украіна раней такога не рабіла, у адрозненні ад Расіі. Пакуль што і Кіеў, і расійскія акупацыйныя ўлады сыходзяцца ў адным. Аднавіць Кахоўскую ГЭС проста немагчыма. Яна перастала існаваць. Ужо праз некалькі гадзін па рэшткі станцыі цалкам затапіла вада. Лукашенко зноў вярнуўся да скандальнага экзамена. Правёў вялікую нараду, дзе заявіў: праверка паказала, што вынікі лічылі правільна. У мяне прэтэнзіі не да гэтага, а да таго, што сістэму падлікаў ніхто не зразумеў. Праўда, Мінадукацыі ўжо пералічыла вынікі па новай, і колькасць балаў у выпускнікоў змянілася. Лукашенко зноў заклікаў нарэшце выпрацаваць сістэму экзаменаў для паступлення ва ўніверсітэты. Таксама ён паведаміў, што мэтавікоў, то бок тых, каго на вучобу адпраўляюць ад арганізацыі, мусіць чакаць вялікая адпрацоўка. Цытата: не 2-3 гады, а як мінімум 5. Вера Палякова, удава былога міністра замежных спраў Уладзіміра Макея, дала чарговае інтэрв'ю пра русіфікацыю мінскага тэатра юнага гледача. Палякову паставілі кіраваць тэатрам год таму, і яна адразу пачала пераводзіць частку рэпертуара на рускую мову. Цяпер на прэс-канферэнцыі ў Санкт-Пецярбургу Вера Палякова расказала, што ў ідэале хоча, каб на рускай мове ішла палова спектакляў тэатра. Бо, маўляў, у Беларусі ж 2 дзяржаўныя мовы. Таксама Палякова зноў паўтарыла: спадзяецца, што калі ў беларускім тэатры будзе руская мова, на спектаклі пачнуць хадзіць турысты з Расіі. У Магілёве выпускнікоў прымусова заганяюць на канцэрт расійскай папсы. Выступаць будуць Вольга Бузова, гурты «Прапаганда» і «Стрэлкі», а таксама малавядомыя беларускія выканаўцы кшталту Дмітрыя Азаранкі, які спявае песні на словы нявесткі Лукашэнкі. Плануецца цырымонія з уручэннем залатых медалёў, а пасля яе канцэрт. Прычым у некаторых школах адміністрацыя пагражае вучням: не прыйдзеце, будзе кепска. Атрымаеце дрэнную характарыстыку, альбо нават падправяць атэстат. Праўда, мясцовыя чыноўнікі, якім дазваніліся журналісты партала «Зеркала», запэўнілі, што прымусу няма. Цытата: «Хацелася б бачыць усіх рабят, але гэта пажаданне выпускніка». Адзначым таксама, што і Бузова, і гурты «Прапаганда» і «Стрэлкі» вядомыя сімпатыямі да Пуціна, паездкамі ў ДНР, ЛНР і падтрымкай вайны. Як працуе спецыяльны аддзел КДБ па збору грошай з айцішнікаў? Пра гэта расказвае партал «Зеркала». Нагадаем, што цяпер тых, хто данаціў у незалежныя фонды, выклікаюць спецслужбы. Пра такую сустрэчу ў КДБ і расказалі «Зеркалу» чытачы. Вось што цікава.
Оказывается, у КДБ цяпер стварылі спецыяльны аддзел, які займаецца працай з тымі, хто данаціў. Большасць беларусаў, што пераводзілі грошы, гэта айцішнікі. Адпаведна, каштоўныя кадры. Лукашэнкаўцы не хочуць, каб айцішнікі працягвалі бегчы за мяжу. Таму цяпер КДБшнікі намагаюцца апярэдзіць губазік. Бо пасля губазікаўскіх метадаў заставацца ў Беларусі чалавек наўрад ці захоча. Вось што адбываецца. Людзей выклікаюць у КДБ на ветлівую размову. Нават частуюць кавай. Падчас яе чалавеку прапануюць падпісаць яўку з павіннай. Маўляў, прызнаюся, што данаціў у такі-то такі-то фонд, а цяпер абязуюся кампенсаваць гэта ў кратным памеры. Затым КДБшнікі настойліва просяць перавесці суму не меншую за $1000 у нейкі лукашэнкаўскі фонд, бальніцу альбо вясковую школу. Грошы трэба перавесці цягам 10 дзён пасля гутаркі і прынесці ў КДБ квітанцыю. Калі заплаціш менш, чым загадалі, пагражаюць крыміналкай. Прычым суму выбралі з розумам. Для айцішніка $1000 ці $2, якія патрабуюць спецслужбы, гэта адчувальна, але не настолькі, каб кінуць усё і ляцець у эміграцыю. Паведамляецца, што пайшлі па ўсіх. Кампаніі і людзей ставяць у чаргу, дзе месцы распісаныя на месяц наперад. Прычым для цікавасці спецслужбаў дастаткова любых данатаў праз Facebook. Нават калі вы пералічвалі грошы не ў байсол, прыйдзецца тлумачыць гэта ў КДБ. Не спыняюцца і іншыя палітычныя рэпрэсіі. 12 гадоў калоніі сёння далі Яне Пінчук, 26-гадовай дзяўчыне, якая жыла ў Пецярбургу і адміністравала чат Віцебск-97. Па запыце лукашэнкаўскай улады дзяўчыну затрымалі ў Расіі, экстрадзіравалі ў Беларусь, дзе цяпер асудзілі на дзікі тэрмін. Сярод іншага, яе прызналі вінаватай у стварэнні экстрэмісцкай і тэрарыстычнай арганізацыі. Таксама сёння стала вядома, што сілавікі затрымалі кіраўніцу хора БДУ Вольгу Менянкову. З ёй выклалі відэа, дзе жанчына кажа, што адмовілася ад прапановы выступіць на Донбасе, паслаўшы тых, хто запрасіў, услед за расійскім караблём. У чым канкрэтна вінаваціць Менянкову і ці пагражае ёй крыміналка, пакуль невядома. А ў пачатку чэрвеня сілавікі прыйшлі на ваўкавыскі мясакамбінат. Людзей забіралі проста на прахадной ці на аўтобусным прыпынку каля прадпрыемства. Агулам схапілі больш за 15 чалавек. У міліцыі правяралі тэлефоны работнікаў, падпіскі на каналы і фотаздымкі. Некаторых пасля праверкі адпускалі, але частку пакінулі на суткі. Дакладная колькасць затрыманых высвятляецца. Адсядзеў, застанешся без працы. У маі прайшоў хапун у Наваполацкай гарадской бальніцы. Затрымлівалі медыкаў і, магчыма, гэта было звязана з уцежкай інфармацыі пра лячэнне Віктара Бабарыкі. Амаль усім медыкам далі 10-15 сутак. Цяпер стала вядома, што пасля выхаду за кратаў людзей проста пазвальнялі. Прычым прынцыпова зрабілі гэта па артыкуле за прагулы. Прагуламі палічылі арышт. А у Нацыянальнай бібліятэкі новы дырэктар, прапагандыст Вадзім Гігін, прыхільнік Лукашэнкі, Расіі і вайны, а таксама часты госць перадач Уладзіміра Салав'ёва. Паведамляецца, што міністр культуры Маркевіч паставіў Гігіну сярод іншых наступныя задачы: кадравую бяспеку і фармаванне прафесійнай каманды. У сённяшніх умовах гэта хутчэй за ўсё значыць чысткі і звальненні. Вавёрка, у якой пакуль няма Оскара. На Reddit з'явілася забаўнае відэа, як вавёрка прыкідваецца мёртвай, а для праўдападобнасці робіць выгляд, што на яе упала швабра. Аказалася, для грызуна гэта спектакль цалкам нармальны. Такая з'ява называецца танатоз. Гэта абарончая рэакцыя, якая сустракаецца не толькі ў вавёрак, але і ў змей, жукоў, апосумаў ды іншых жывёлаў. Прыкінуцца мёртвым, каб не чапалі. Пры гэтым звярок досыць творча імітуе сваю смерць. У большасці выпадкаў гэта працуе, і драпежнікі часта пакідаюць акцёраў без увагі. А беларускі гурт Шума прэзентаваў сваю версію легендарнай купалінкі і абвясціў конкурс рэміксаў. Прыз $1000. Усе падрабязнасці ў інстаграме музыкаў. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце свае заўвагі ў каментарах.
І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.